У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Сёння распачынаем навенну да Беззаганнай Панны Марыі. Беззаганная Марыя, Дзева і Маці Бога, я, Тваё дзіця, стаю перад Табою, каб аддаваць Табе хвалу, праслаўляць і ўшаноўваць Цябе. Вітаю Цябе, поўную ласкі і благаслаўлёную між жанчынамі, і вызнаю, што Ты найсвяцейшая Панна з першай хвіліны Твайго зачацця, дзякуючы асаблівай ласцы і прывілеі усемагутнага Бога была вольную ад першароднага граху. З даверам звяртаюся да Цябе ва ўсіх маіх патрэбах, бо Ты наша найлепшая маці і ўспамога, наш надзейны прыстанак у жыцці і ў хвіліну смерці. Падтрымлівай нас у імкненні да святасці. Беззаганная Марыя, наша апякунка, беззаганна зачатая Дзева, найсвяцейшая Багародзіца, каралева неба і зямлі, звярні на нас свой міласэрны позірк, дапамажы нам пазбягаць граху і наследаваць Твае цноты, каб мы былі годныя ўвайсці ў валадарства Твайго Сына Езуса Хрыста. Амен. Першы дзень навенны. Найсвяцейшая Панна Марыя, праслаўляю Тваё беззаганнае зачацце і аддаю хвалу Богу, дзякуючы Яму за тое, што захаваў Цябе ад першароднага граху і асабістых грахоў. Выпрасі для нас ласку, каб мы па Тваім прыкладзе служылі Богу чыстым сэрцам і не абражалі Яго ніводным добравольным грахом. Амен. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну нашай. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Акт даручэння сябе беззаганнай. О беззаганная каралева неба і зямлі, прытулак грэшных і наша найміласэрнейшая маці. Бог даручыў табе распараджацца яго міласэрнасцю. Я, нягодны грэшнік, падаю да тваіх ног, пакорна просячы, прымі мяне цалкам, як сваю рэч і ўласнасць. Учыні са мною разам з усімі сіламі маёй душы і цела, з усім маім жыццём, смерцю і прабываннем у вечнасці тое, што табе падабаецца. Выкарыстай таксама, калі пажадаеш, усяго мяне, безумоўна, для ажыццяўлення таго, што сказана: «Яна сатрэ табе галаву». А таксама ты сама знішчыла ўсе ерасі на ўсім свеце, каб я стаў у тваіх беззаганных і найласкавейшых руках карыснаю прыладаю для пашырэння і як мага большага ўзрастання тваёй хвалы у многіх заблукалых і абыякавых душах, а праз гэта садзейнічаў большаму ўзрастанню благаслаўлёнага валадарства найсвяцейшага сэрца Езуса. Бо ты паўсюль, дзе б не з'явілася, выпрошваеш ласку навяртання і асвячэння, і праз твае рукі на нас сплываюць усялякія ласкі з наймілейшага сэрца Езуса. Дазволь мне праслаўляць Цябе, найсвяцейшая Панна. Дай мне моц супраць маіх непрыяцеляў. Дзева беззаганная Маці Бога, маліся за нас. Ты таксама нашая маці, маліся за нас. Ты прытулак грэшнікаў, маліся за нас. Калі спакусы засланяюць нам дабро, маліся за нас. Ад усялякай віны і усялякага зла захавай нас, Маці Божая. Ад усялякай злосці ў адносінах да нашых бліжніх захавай нас, Маці Божая. Ад хваробаў і няшчасцяў захавай нас, Маці Божая. Ад караў вечнага асуджэння захавай нас, Маці Божая. Праз Тваё беззаганнае зачацце заступайся за нас, Марыя. Праз Тваё боскае мацярынства заступайся за нас, Марыя. Праз Тваё хвалебнае ўнебаўзяцце заступайся за нас, Марыя. Праз Тваё паўсюднае валадаранне заступайся за нас, Марыя. Амен. Цяпер памолімся ружанец у інтэнцыі ўсіх памерлых верных, асабліва за тых, якія мы ўспамінаем і зачытваем на працягу гэтага месяца ў выпамінках, за ўсіх тых, каго мы носім у сваіх сэрцах, аб дараванні ім грахоў, кары за грахі, а таксама, каб маглі прабываць разам з Богам у нябесным валадарстве. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. Не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад зла. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Будзем разважаць таямніцы радасныя. Таямніца першая — звеставанне Найсвяцейшай Панне Марыі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў цябе паратунку. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Таямніца другая: наведванне святой Эльжбеты. Отче наш, который есть у небе, святись имя Твое, приди валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння. І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, и благословленный плод улония Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, Цяпер і ў хвіліну смерці. нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, Молись за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці. нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці. нашей. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці. нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Молись за нас, хто хто Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Адпачынак дай памерлым, Пане, святло вечнае няхай ім свеціць. Вечным. Аминь. Кніжка трэцяя, Нараджэнне Езуса. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. У хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Аминь. Марыя, без граху першароднага зачатая, За нас, хто Цябе паратунку шукае, о мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму больш патрэбна Твая міласць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, У святло вечнае правесці. Амэн. Таямніца чацвёртая. Ахвяраванне Хрыста ў святыні. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Аминь. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Молись за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Хай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Таямніца радасная пятая. Езуса знаходзяць у Іерусалімскай святыні. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая. О мой Езу. Патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Вечная няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у спакоі вечным. Амэн. Літанне за памерлых. Кірые элейсан. Хрысце элейсан, Кірые элейсан. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Троіца, Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Святая Марыя. Маліся, Брама Нябесная. Маліся за іх. Каралева ў небе небаўзятая. Маліся за іх. Святы Міхале. Маліся за іх. Святы Яне Хрысціцелю. Маліся за іх. Святы Юзэфе. Маліся за іх. Святы апякун памерлага. Усе святыя Божыя. Маліцеся за іх. Будзьце да яго міласцівы, выбаў яго, Пане, ад усялякага зла, ад цярпення ў чыстцы, праз уцелаўленне Тваё, праз нараджэнне Тваё, праз хрост і святы пост Твой, праз крыж і муку Тваю, праз смерць і пахаванне Тваё, праз уваскрасенне Тваё, праз унебаўшэсце Тваё, праз пасланне Духа Святога, праз хвалебнае прыйсце Тваё, адпусціць нам грахі май ласку. Табе просім. Выслухай нас, Пане. Розум наш прагнем неба, Табе запаліць маю ласку. Нас ад раптоўнай і неспадзяванай смерці захаваць май ласку. Табе просім, выслухай нас, Пане. Душы нашыя, братоў, родных і дабрадзеяў нашых ад вечнай згубы выратаваць май ласку. Табе просім, выслухай нас, Пане. Дабрадзеям нашым вечную ўзнагароду даць май ласку. Табе просім, выслухай нас, Пане. Нашых настаўнікаў і выхавацеляў вечным святлом адарыць май ласку. Табе просім, выслухай нас, Пане. Душы ўсіх ахвяраў аварый, катастрофаў і войнаў сваёй міласцівасцю атуліць май ласку. Табе просім, выслухай нас, Пане. Усім верным памерлым вечны супакой і радасць у хвале ўваскрашэння даць май ласку. Табе просім, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты ўчыні так, што Твой Сын перамог смерць і ўзышоў на неба. Дай Тваім памерлым слугам стаць удзельнікамі Яго перамогі над смерцю, каб яны маглі вечна сузіраць Цябе, свайго Стварыцеля і Адкупіцеля, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Всесвятая Богородица, у нашых патрэбах не І ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, у Пане наша, Апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, змілуйся над намі. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, змілуйся над намі. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, змілуйся над намі. Беззаганнае Сэрца Марыі, заступіся за нас. Памолімся за душы памерлых. Мінцель Міхаіла, Францішку, Валер'яна, Юзэфу, Юзафа, Геню, Марыю. Ліпніцкіх Гунэфу, Міхаіла, Казіміра, Міхала, Галіну. Шуміла Анну, Гунько Уладзіміра, Марыю, Юрыса Віктара, Высоцкага Рамана, Пажога Адама, Гіполю Антона, Алекса Джыну, Маслоўскіх Станіслава, Сільвестра Станіславу, Райскіх Іосіфа, Зінаіду, Соф'ю, Станіслава, Іосіфа, Анатолія, Вардомскіх Іосіфа, Леанарду, Эмілію, Змачынскую Яніну, усіх памерлых сем'яў, Вардомскіх, Змачынскіх, Каляда, Гарніцкіх Марыю, Іосіфа, Леакадію, Паўла, Зянона, Феліцыю, Зучко Станіслава, Альжбету, Станіслава, Ганну, Янушкевіч Францішка, Мальвіну, Казіміра, Марыю, Мілашэўскіх Казіміра, Анну, Франца, Аляксандру, Яна, Дубкоўскіх Стася, Станіславу, Елену, Надзею, Барэйка Ядвігу, Сыч Станіслава, Марцішонак Юзэфу, Алега, Калкоўскіх Браніславу, Антона, Бычко Яніну, Гарбатоўскую Анжэлу, Віцько Марыю, Івана, Алега, Валадзько Івана, Антона, Пятра, Міхаліну, Янкоўскіх Соф'ю, Мечыслава, Сабалеўскіх Марыю, Станіслава, Грыгарцэвіч Таццяну, Бедзь Марыю, Станкевіч Эдварда, Алену, Міхаіла, Дзям'янка Марыну, Івана, Бернарда, Ганэфу, Шуцько Мечыслава, Альжбету, усіх памерлых сям'і Шуцько, Капусцінскіх Вікторыю, Святаслава, Бедзь Марыю, Галену, Баляслава, Віктара, Лапко Яніну, Віктара, Вайтовіч Паўла, Вольгу, Мікалая, Філіповіч Івана, Станіслава, Галіну, Аляксандра, Віктара, Каспяровіч Аляксандра, Віктара, Вішняк Сабіну, Збігнева Вацлава, Веру, за Тамару, Міхаіла, Ірыну, Іосіфа, Ганну, Міхаіла, Людмілу, Шуцько Яніну, Мар'яна, Вераніку, Юзафа, Вярбіцкіх Вікторыю, Яна, Янкоўскіх Антона, Соф'ю, Марыю, Франца, Антона, Уласік Аляксандра, Анну, Івана, Віктара, Бурачэўскіх Іпаліта, Юзэфу, за Леанарду, Вацлава, Івана, Мечыслава, Марыю, Станіслава, Станіславу, Івана, Яніну, Оўчук Браніслава, Альфонса, Івана, Іосіфа, Віктара, Станіслава, Марыю, Рамана, Лысых Марыю, Мацвея, Станіслава, Лішчылоўскіх Віктара, Андрэя, Марыю, Юрыя, Яна, Вадзіма, Канстанцыю, Юзэфу, Казіміра, Ганну, Станіславу, Яніну, Антона, Станіслава, Саматыя, Яна, Юзэфу, Яніну, Станіславу, Казіміра, Галаўня Вітольда, Рамана, Яніну, Ганну, Грыгорыя, Кулікоўскіх Алімпію, Яніну, Юзэфу, Шчука Ігара, Вадзіма, Ніну, Нікана, Івашка Вераніку, Міхаіла, Міхаіла, Вячаслава, Баліцкіх Леакадію, Эрнеста, Антона, Раісу, Марцыяну, Пятра, Станіслава, Софію, Аляксандра, Яроменка Анну, Алега, Максіма, Аляксандра, Манцывода Пятра, Лідзію, Дубінец Людвіка, Рэгіну, Кажушка Леакадію, Мар'яна, за Валянціну, Уладзіміра, Таццяну, Лукашэвіч Пятра, Ганну, Вінцуся Марыю, Эдвіна, Салей Паўла, Ганну, Івана, Альдону, Іосіфа, Рамуальда, Ядвігу, Даўбейка Наталлю, Мечыслава, усіх памерлых сем'яў Лукашэвіч, Салей, Даўбейка, Конюх Таццяну, Бібіка Анатоля. Вечны адпачынак дай ім, Пане, святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачывае ў супакоі вечным. Амэн. Памолімся за памерлых: Вялічка Казіміра, Соф'ю, Пятра, Леанарда, Вітольда, Валер'яна, Ганну, Бычынскіх, Галіну, Віктара, Часлава, Скроцкіх, Ванду, Тонюсю, Гайдукевіч, Леанарду, Рэгіну, Туміловіча Антона, Клімовіч Ядвігу, Яўгенія, Шыманец Віктара, Леакадію, Анну, Івана, Мальвіну, Антона, Босых Казімеру, Караля Станіславу, Караля Тэрэзу, Рамана, Рому, Генадзія, Канкаловіча Мікалая, Дзікола Валянціну, Леаніда, Аліну, Марэцкіх Браніслава, Юзефу, Аляксандра, Янушкевіч Франца, Ефрасінню, Міхаіла, Аляксандра, Людмілу, Цыпрыяна, Юлію, Скварчэўскіх Валерыя, Антона, Гурбо, Генадзія, Віктара, Саковіч Марыю, усіх памерлых сем'яў, Скварчэўскіх, Карніцкіх, Татарыцкіх, Гурбо, Саковіч, Нечыпаровіч Антона, Ядвігу, Яна, Юлію, Сяркевіч Генрыха, Лявона, Антаніну, Славаміра, Загорскага Паўла, Селязнёвых Людмілу, Юрыя, Тапіцкую Кацярыну, за Часлава, Баляслава, Валерыю, Вацлава, Зінаіду, Пятра, Льва, Анну, Васілія, Таццяну, Міхаіла, Леанарду, Мар'яна, Вільнявец Тадэвуша, Альберту, Лысых, Юзефу, Віктара, Казіміра, Белановіч, Станіслава, Франца, Соф'ю, Тарасевіч, Людмілу, Віктара, Жыбуль, Грыгорыя, Марыну, Скурат Віктара, Паляніца Бернарду, Пятровіч Генадзія, Юрыя, Юнцэвіч Марыю, Іпаліта, Станіслава, Ядвігу, Дзям'янка Іосіфа, Галену, Уласік Генадзія, Леакадію, Софію, Мікалая, Станкевіч Эдварда, Міхаіла, Алену, Любоў, Вікенція, Іосіфа, Іосіфа, Браніславу, Леаніду, Ядвігу, Леанарду, Язвінскіх, Іосіфа, Браніслава, Марыю, Багдановіча Антона, Барысевіч Марыю, Антона, Кулікоўскіх, Юзефу, Алімпію, Яніну, Гурневіч, Стэфанію, Станіслава, Рамана, Леакадію, Тышкевіч, Яніну, Рымашэўскіх, Франца, Рэгіну, Баляслава, Шалькевіч Станіславу, Дзядзюля Франца, Надзею, Аляксандра, Валянціну, Кураш Марыну, за Антона, Эмілію, Елену, Анатолія, Яна, Анелію, Юзафа, Юзефу, Аляксандра, Кацярыну, Алу, Баляслава, Казімеру, Мікалая, Ігната, Леакадію, Савасцюк, Людмілу, Яніну, Вікенція, Яніну, Франю, Вікенція, Віктара, Гелену, Алеся, Чабар Канстанціна, Анну Канстанціна, Лёню, Алу, Сашу, Вікенція, Стэфанію, усіх памерлых сем'яў, Чабар, Мірон, Цабалеўскіх Часлава, Браніславу, Бароцька Мікалая, Бушыла Юльяна, Місюкевіч Марыю, Браніслава, усіх памерлых сем'яў, Бушыла, Місюкевіч, Райковых Антона, Марыю, Толю, Віцю, Таццяну, Цвік Галіну, Васілія, Косую Таццяну, Дошчачка Уладзіміра, Казіміра, Ядвігу, усіх памерлых сем'яў, Босых Дошчачка, Калечыца Уладзіміра, Доўнар Ірыну, Баракса Соф'ю, Емельяна, Валянціна, Сапожнікава Рамана, вечны адпачынак дай памерлым, Пане, Вечна. Няхай адпачываюць у супакоі вечным. За памерлых: Амельяновіч Марыю, Генадзія, Івана, Ждановіч Анатолія, Марыю, Мікалая, Таццяну, Канстанціна, Барыса, Людмілу, Вольгу, Герасімовіч Ніну, Васілія, Курышчук Раісу, Дзмітрыя, Янкоўскіх Іосіфа, Марыю, Івана, Салавей Іосіфа, Марыю, Івана, Мазуравых Прузю, Антаніну, Бацькоўскіх Пятра, Хрысціну, Ціхановіч Захара, Паўліну, Доўнар Саламену, Стонька Яніну, Віктара, за Таццяну, Галену, Іосіфа, Антона, Ізабелу, Станіславу, Янка, Ежы, Антона, Серафіму, Янка, усіх памерлых сям'і Грыгарцэвіч, Вітольда, Марыю, Мечыслава, Соф'ю, усіх памерлых сям'і Янкоўскіх, Магнушэўскую Марысю, Стрыга Тэрэзу, усіх памерлых сям'і Геро, Альфрэда, Ганну, Крыстыну, Станіслава, усіх памерлых сям'і Калодзінскіх, Пятра, Ганну, Генорцію, Елену, усіх памерлых сям'і Володька, Казіміра, Ніну, Тацяну, Ірыну, усіх памерлых сям'і Жаркевіч, Кашке Лілію, Александра, Іосіфа, Паўла, Васілія, Алімпію, Эльдэфонса, Андрэя, Стэфку, Елізавету, Клаўдзію, Станіслава, Віктара, Антаніну, Уладзіміра, усіх памерлых сям'і Чартовіч, Надзею, Фаму, Анастасію, Веру, Любу, усіх памерлых сям'і Хараўчук, Ядвігу, Янка, Александра, Дмітрыя, Ігара і ўсіх памерлых сям'і Клімашэўскіх, Самахвала Георгія, Ціток Станіслава, Крыстыну, Урбан Казіміра, Уршулю, Мар'яна, Казіміра, Багуслава, Вацлаву, Яніну, Галіну, Папкоўскіх Іосіфа, Марыю, Гелену, Антаніну, Канстанціна, Пятра, Бычынскіх Вікенція, Юзефу, Івана, Антона, Тадэвуша, Вікцю, Вацлава, Соф'ю, Алега, Зіновія, Скварчэўскіх Івана, Марыю, Іпаліту, Казіміра, Антона, Бакіноўскага Пятра, Шпакоўскіх Анну, Іосіфа, Кандраціевых Эмілію, Аркадія, Афонькіных Валянціну, Уладзіміра, Кукуць Марыю, Шчабол Генадзія, Зінаіду, Антульскіх Марыю, Юзафа, Казіміру, Артура, Яніну, Збыслава, Антаніну, Сідаровіч Пятра, Камілію, Антона, Казіміра Іосіфа, Віткоўскага Альбіна, Пугач Тадэвуша, Антаніну, Казіміра, Уладзіслава, Анну, Станіслава, Маслоўскіх Марыю, Карла, Казіміра, Іосіфа, Туміловіч Ганну, Уладзіміра, Валодзю, Віктара, Валянціна, Лысых Івана, Яніну, Івана, Рослік Марыю, Юзафа, Крывулька Адама, Стэфку, Война Мечыслава, Велікоўскіх Франца, Ірыну, Ванду, Адама, Марыю, Уладзіміра, Яніну, Дысканта Рамана, Яніну, Сяргея, Рэзнічэнка Марыю, Генадзія, Андрэя, Крапіўніцкіх Лёніка, Марыю, Лёшу, Жэню, Броню, Сымона, Анну, Нідзень Антона, Марыю, Канстанціна, Ванду, Ядвігу, Рамана, Аляксея, за Івана, Софію, Іосіфа, Пятра, Антона, Франца, Ядвігу, Веру, Казіміра, Ядвігу, за Пятра, Марыю, Юлія, Моніку, Валерыя, Эдуарда, Элену. Вечны адпачынак дай ім, Пане. А святло вечнае Хай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. За душы памерлых Даўбейка Часлава, Надзею, Яраслава, Пятра, Тамару, Варлыга Мар'яна, Часлава, Юзефу, Івана, Антона, Жывень Івана, Рэгіну, Альберта, Яніну, Эдуарда, Казіміра, Іну, Тарналацкіх Іосіфа, Ядвігу Іосіфа, Тарналіцкіх, усіх памерлых сем'яў Жаўняркевіч, Крашэўскіх, усіх памерлых сем'яў Рудовіч, Янкоўскіх, Паўлюшчык, Лабун, Грыгаркевіч, Дзядзейка, Ждановіч, Фінько, Бурдукевіч Дануту, Уладзіміра, Міхаіла, Юнцэвіч Пятра, Яўгенія, Яўгенію, Казіміра, Белую Домну, Букат Алега, Грынеўскіх Дзям'яна, Марыю, Зосю, Альбіну, Валодзю, Ваню, Куроўскага Тадэуша, Іжэўскую Рэгіну, Куляшову Разалію, Ціхановіч Іосіфа, Гелену, Альберту, Гелену, Ядвігу, Леакадію, Анну, Анелію, усіх памерлых сем'яў Ціхановіч, Кандратовіч, Клімко Марыю, Елену, Касцюкевіч Аляксандру, Антонія, Міхаіла, Вацлава, Мечыслава, Яна, Яніну, Ванду, Іосіфа, Яніну, Караліну, Яна, Клімко Анатолія, Альону, Анатолія, Софію, Марыю, Барыс Раісу, Канстанціна, Аляксандра, Кавалёнак Івана, Ефрасінію, Няміра Мар'яна, Дануту, Кубанавых Софію, Пятра, Анатолія, Пятра, Анну, Эдуарда, Сямёна, Жаўняркевіч Станіслава, Баляславу, Булынка Івана, Яўгенію, Людвіга, Ванду, Эдуарда, Паўла, Пятроўскіх Міхаіла, Антаніну, Станіслава, Марыю, Тадэуша, Караліну, Станіслава, Збыслава, Вацлава, Марыю, Юзафа, Юзефу, Кураш, Бернарда, Іосіфа, Станіславу, Ірыну, Шыдлоўскіх Станіслава, Глафіру, Шостак Анну, Недзень Людмілу, Браніслава, Станіслава, усіх памерлых з сям'і Недзень, Канашенка Марыю, Аляксандра, Веру, Станіслава, Іосіфа, Генрыха, усіх памерлых сем'яў Гасюк, Шуцько, Сушко Браніславу, Іосіфа, Ганну, Вінцуся, Юзефу, Марыю, Альберта, Марыю, усіх памерлых сям'і Ламака, Нагорных Віктара, Галіну, Рачыцкіх Галіну, Станіслава, Розу, Зосю, Лену, Яню, Яську, Рамуальду, Анюту, Пятра, Пятра, Люцыю, Марыю, усіх памерлых сем'яў Камінскіх, Мацкевічаў, Радзіёна, Віталія, Ватылю, Дашкевіча Міхаіла, Прыгодзіча Самуіла, Карбацевіча Івана, Марыю, Гота Юрыя, Валянціну, Сяліцкіх Геннадзія, Леаніда, Лембіеўскіх Вацлаву, Мар'яна, Філамену, Яна, Ядвігу, Яніну, Антонія, Сыдалю, Томаша, Тэрэзу, Віктара, Юрыя, Алега, Бярыга Зянона, Ядвігу, Соф'ю, Юзафа, Эдуарда, Лесю, Альбіна, Гелену, Юзафа, Марыю, Леанарда, Вальдемара, Ядвігу, Геннадзія, Сяргея, Валерыя, Геннадзія, Часлава, Геннадзія, Станкевіч Станіслава, Станіславу, Антона, Станіславу, Зыгмунда і Ганата, Людмілу, Татаржынскіх Казіміра, Фабіяну, Пашкоўскіх Разалію, Іосіфа, Іосіфа, Ірыну, Калявінскага Станіслава, Паўлюкоўскага Уладзіслава. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, а святло вечнае Няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Молімся за памерлых. Галавач Стэфанію, Антонія, Сцяпана, Ніну, Эдуарда, Лідзію, Юрыя, Суднік Аліцыю, Казіміра, Філімену, Вітольда, Марыю, Уладзіслава, Астахновіч Івана, Марыю, Эдуарда, Станіслава, Яніну, Адама, Юзефу, Віленчыц Марыю, Леаніда, Суднік Марыю, Баляслава, Ермаловіч Антаніну, Вацлава, за Казіміра, Іосіфа, Рамуальду, Антона, Тэрэзу, Ядвігу, Ядвігу, Івана, Серафіму, Івана, Елізавету, Веру, Зінаіду, Ядвігу, Тадэвуша, Антона, Паўла, Галіну, Ларысу, Сяргея, Феліцыю, Елену, Эдуарда, Яніну, за Браніславу, Ядвігу, Алімпу, Браніслава, Еву, Івана, Вераніку, Леаніда, Рэгіну, Юзефу, Ігната, Юзефу, Анатолія, Ігната, Аляксея, за Ядвігу, Анатолія, Еву, Міхаіла, Суднік, Баляслава, Марыю, Галіну, Юрыя, Тэрэзу, Вацлава, Юзефу, Астахновіч Адама, Марыю, Івана, Яніну, Эдуарда, Юзефу, Станіслава, Ермаловіч Антаніну, Вацлава, Бурдзілоўскага Яна, Вербаш Юзефу, Ігнація, Рэгіну, Аёвіза, Пархімовіч, Веру, Леаніда, Валянціну, Пуцята, Ядвігу, Юзафа, Пархімовіч, Рамана, Фабіяна, Елену, Марыю, Іосіфа, Ніну, Эдуарда, Віктара, Янкоўскіх, Станіслава, Збышка, Яраслава, Леаніда, Соф'ю, Браніслава, Любоў, Кацярыну, Івана, усіх памерлых сям'і Кандратовіч, Туромша Пятра, Браніславу, Ксенію, Пятра, Хоміч, Эву, Браніслава, Юзафа, Баранцевіч, Юзефу, Анна, Баляслава, Анну, Чаславу, Марыю, Яніну, Браніславу, Юзефу, усіх памерлых сем'яў Баранцевіч, Нарановіч, Янкоўскіх, Пархімовіч, Маслоўскіх, Бербаш. За Юзафа, Елену, Міхала, Ганну, Яна, Рычарда, Дану, Яноўскіх, Ірыну, Геннадзія, Анатолія, Цвірка, Эдварда, Феліцыю, Юрыя, Ядвігу, Серафіну, Івана, Феліцыю, Рафала, Адольфа, Юзефу, Эдварда, Яніну, Эмілію, Альберта, Антаніну, Мікалая, Анну. За Сігізмунда, Елену, Адольфа, Юзефу, Яна, Серафіму, Ядвігу, Антона, Канстанціна, Анну, Тэрэзу, Рафала. За Станіслава, Алімпію, усіх памерлых сем'яў, Цвірка, Галаўня, Дземідовіч, за Станіславу, Мечыслава, Станіслава. За Марыю, Антона, Дануту, Сяргея, Антона, Пятра, Яўгенію, Соф'ю, Кулету, Адольфа, Юзефу, Адольфа, Івана, Веру, Івана, за ўсіх родных. За Дмітрыя, Міхаіла, Альфонса, Браніславу, Ядвігу, Ірыну, Антона, Альфонса, Баляслава, Галену, Міхаіла, Аляксандра, за ненароджаных дзяцей. Віленчыц Марыю, Леаніда, Яна, Стася, Бычынскіх Івана, Яна, Астахновіч, Яніну, Івана, Алеська, Мікалая, за Феліцыю, Эдуарда, Юрыя, Ядвігу, Сарафіну, Яна, Адольфа, Юзефу, Аліну, Генадзія, Анастасію, Юльяну, Філіпа, Эмілію, Пархімовіч Браніславу, Лукашэвіча Казіміра. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у пакоі вечным. Амэн. Молімся за памерлых: Цвірко Антона, Лідзію, Яна, Яна, Антонія, Іосіфа, Галену, Марылю, Фларэнціну, Галоня Галену, Гарох Ларысу, Сяргея, за Марыю, Антона, Калету, Адольфа, Антона, Івана, Веру, Ядвігу, Сабіну, Веру, Андрэя, Жэню, Іосіфа, Татарыцкіх Феліцыю, Іосіфа, Багдановіч Генадзія, Патапка Алега, усіх памерлых сям'і Крывулька, Татарыцкіх, за Станіслава, Сільвестра, Станіслава, Сігізмунда, Юзефу, усіх памерлых сям'і Маслоўскіх, Бець Вітольда, Івана, Ваню, Станіслава, Гурневіч Іосіфа, Анну, Эдварда, Гунефу, Лукашэвіча Эдварда, Кураш Сцяпана, Ядвігу, Мар'яна, Гарохавік Ванду, Барташэвіч Браніславу, Паўлюкевіча Віталія, Канкаловіча Фёдара, Высоцкіх Сяргея, Аляксандра, Жаўняркевіча Рамана, Конюх Таццяну, Дземідовіча Георгія, Татарыцкіх Веру, Рамана, Амбражэя, Каранеўскіх Анну, Станіслава, Гарбуз Саламею, Станіслава, Калечыц Веру, Мікалая, Дунец Юзафа, Сабіну, Адама, Мікалая, Надзею, Віктара, Вінцуся, Яніну, Марціна, Макась, Станіслава, Яніну, Казіміра, Елену, Валянціна, Пятра, Аляксандра, Мечыслава, Ядвігу, Андрэя, Радзіон Веру, Карла, Івана, Веру, Дзям'янка Яніну, Грыгарцэвіча Станіслава, Багдановіча Віктара, Мазура Казіміра, Рамуальда, Адольфа, Францішку, Антона, Янушэвіча Марыю, Эдуарда, Вітько Аляксандра, Івана, Веру, Мазура Флёрцю, Антона, Віктара, Мейерс Боні, Рычы, Маценка Эмілію, Валовіч Юзефу, Нядзвецкіх Леакадзію, Аляксея, за Францішка, Міхаліну, Вераніку, Яніну, Ядвігу, за Сяргея, Ванду, Эдуарда, Славу, Алу, Віктара, Кацю, Рычарда, Леаніда, Эвяліну, Адама, Фелікса, Марыю, Юрыя, Завадскага Іосіфа, за Браніславу, Паўла, Вікенція, Таццяну, Аляксандра, Станіслава, Осіпа, Ганефу, Уладзіміра, Аляксандра, за ўсіх памерлых сем'і Грыгаровіч, Вільнявец, Вялічка, Борыс, Ілько Мікалая, Далідовіч Ядвігу, Станіслава, Емельяновіч Ванду, Вікенція, Гарэль Ядвігу, Міхаіла, Антона, Чарнову Валянціну, Хаменка Марыю, Енчык Юзефу, Пяткевіча Антаніну, усіх памерлых сем'яў Чарновых, Хаменка, Енчык, Пятровіч, Крывель Рычарда, Паўліну, Дамініка, Кудаярова Сяргея, Бука Іосіфа, Ядвігу, Іосіфа, Агату, Эмілію, Канстанціна, Анну, Няглюй Леакадзію, Эдуарда, Шалькевіча Антона, Соф'ю, Каспера, Гунефу, Уладзіміра, Юзафа, Станіслава, Уладзіміра, Івана, Рамуальду, Казіміра, Франца, Уладзіміра, Дзмітрыя. Куніцкага Івана, Суднік Разалію, Франца, Івана, Іосіфа, Станіслава, Бутрымовіча Міхаіла, за Юзефу, Вікторыю, Стэфанію, Шуцько Рамана, Леаніду, за Уладзіміра, Альберта, Рэгіну, Яна, усіх памерлых сем'яў Шэмісаў, Рывакаў, Блашкевічаў, Стэхаў, Букеляў. Мазур Аляксандра, Веру, Леаніда, Людмілу, Мікалая, Ірыну, Людмілу, Ваўчок Мікалая, Вольгу, Канстанціна, Аляксандра, Сяргея. Станкевіч Вікенція, Юзефу, Казіміра, Юзефу, Чеслава, Станіслава, Станіславу, Юзефа Марыю, Віктара, Анатоля, Мацейка Яну, Апалонію, Эдуарда, Ядвігу, Фелікса, Станіслава, Івана, Марыю, Валянціну, Ніну, Цуднік Сцяпана, Станіслава, Аляксандру, Аляксандра, Тулейку Веру, Станіслава, Багуслава, Альгерда, Казіміра, Нарановіч Станіслава, Ядвігу, Уладзіміра, Анну Галену, Даманеўскіх Анну, Яніну, Казіміра, усіх памерлых сем'яў Касцюкевіч, Бербаш, Архімовіч, Барысевіч Елену, Канстанціна, Уласіка Аркадія, Манцывода Збігнева, Адельфіну Віктара, Касцюкевіч Віктара, Елену, Ванду, Вольгу, Марыю Віктара, Ясіновіч Міхаіла, Кліма, Рычарда, Софію, Барысевіч Магдалену, за ўсіх памерлых сем'яў Дошчачка, Давідзенка, Бычко, Скварчэўскіх, Цвірка, Манцывода Віктара, Адальфіну Збігнева, Тулейка Еву, Пятра, Антаніну Браніслава, Пашкоўскіх Юзефу, Бербаша Аляксандра, Парфімовіч Станіславу, Талітбай Мікалая, за Яна, Марыю, Антона, Станіславу, Антаніну, Паляслава, Юзефу, Ванду, Магдалену, маленькага Яна, за Юзефу, Леаніда, Сямёна, Антона, Эвеліну, Баранцевіч Антона, Ванду, Віктара, Святлану, Марыю, Леаніда, Канстанціна, Тэрэзу, Мікалая, Варчынскіх Ядвігу, Францішка, Зыгмунда, Бурдзялоўскіх Паўла, Зофію, Ядвігу, Паўла, Часлава, Станіславу, Станіслава, Станіславаўну, Антона, Марыю, Ірыну, Анну, Аляксандра, Андрэя, Астровых Марыю, Івана, Канстанціна, усіх памерлых сям'і Астровых, Архімовіч Міхала, Юзю, Ірэну, Яна, Алеся, Магдалену, Эву, Міхала, Канстантэга, Марыю, Станіслава, Галену, Валянціну, Валіка, Нарановіч Леакадію, Андрэя, Каленка Веру, Зяньковіч Юзафа, Антося, Юзафа, Анну, Каспяровіч Ядвігу і Мікалая, за Галіну, Казіміра, Веру, Міхаіла, Дануту, Міхаіла, Марыю, Антона, Галабуда Марыю, Яна, Рамуальда, Яніну, Філамену, Юліяна, Марыну, Скорбіш Міхаіла, Ранію, Жаўняркевіч Станіслава, Юзефу Тэадора. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Ісу маленький, мрак начакаю, звіри глячу, нябёсіяву, спалца придівшу, кличу, зиваю, серця молитву зрошу свою. Не покиша у нядолі, просі вибач з гріху нас, посвятой по Божай волі нам з'явися Божий час. Не покиша у нядолі, просі вибач з гріху нас, посвятой по Божай волі нам з'явися Божий час. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, Пан з вамі. Дарагія браты і сёстры, сённяшняй святой імшой мы распачынаем Новы год, новы літургічны год. Гэты Новы год у нас у касцёле распачынаецца часам Адвенту, час чакання на. І час успаміну першага прыхода Пана нашага Езуса Хрыста. Падчас гэтай святой імшы мы молімся ў наступных інтэнцыях. Молімся за памерлую Рэгіну Барташевіч, Станіславу Карневіч. Памолімся за памерлых Паўла, шостая гадавіна, Марыю, Міхаіла, Івана, Вацлаву, Віталія. Таксама папросім здароўя і Божае благаслаўленне для Анны, Леаніда, Валянціны, Леаніды, Людмілы, Галіны, Івана і Елены. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, Сёстры, зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Хрысце, змілуйся над намі, Хрысце, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, просім Цябе, дай верным Тваім такую ахвоту, каб добрымі справамі падрыхтаваліся да сустрэчы Хрыста, які прыходзіць, а ў судны дзень, далучаныя да Яго выбраных, маглі дасягнуць валадарства нябеснага, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Слова, якое бачыў Ісая, сын Амоса, пра Юдэю і Ерузалем, і станецца ў апошнія дні, што гара дому Пана будзе пастаўлена на вяршыні гораў, і ўзвысіцца Пана пагоркамі, і пацякуць да яе ўсе плямёны, і пойдуць многія народы і скажуць: «Прыйдзіце і ўзыдзем на гару Пана, у дом Бога Якубава, і навучыць Ён нас сваім шляхам, і мы пойдзем Ягонымі сцежкамі, бо з Сіёну выйдзе закон, і слова Пана з Ерузалема, і будзе Ён судзіць плямёны, і асудзіць многія народы, і перакуюць мячы свае на плугі, і дзіды свае на сярпы. Не ўздыме народ на народ мяча, і не будуць больш вучыцца ваяваць. Доме Якуба, прыйдзіце і пойдзем у святле Пана». Гэта Слова Божае. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Узрадаваўся я, калі мне сказалі: «Пойдзем у дом Пана». Вастаць нашыя ногі ў брамах Тваіх, Ерузалем. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Туды ўзыходзяць пакаленні. Славіць імя Пана, там стаяць судовыя троны, троны дому Давіда. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога, прасіць міру для Ерузалема, няхай спакой маюць тыя, хто любіць Цябе, няхай будзе мір у мурах Тваіх, дабрабыт у палацах Тваіх. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога, дзеля братоў маіх і бліжніх маіх, скажу я: мір табе, дзеля дома Пана Бога нашага, буду жадаць дабра табе. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, вы ведаеце час, што прыйшла ўжо пара, каб вы абудзіліся са сну. Бо цяпер збаўленне бліжэй да нас, чым тады, калі мы паверылі. Ноч мінула, і наблізіўся дзень. Дык адкінем учынкі цемры і апранемся ў зброю святла. Як удзень будзем паводзіць сябе прыстойна, не ў гулянках ды п'янстве, не ў распусце ды разбэшчанасці, не ў сварках ды зайздрасці. Але апраніцеся Панам Езусам Хрыстом і не дагаджайце целу ў пажадлівасці. Гэта Слова Божае. Алілуя, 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 алілуя. Пакажы нам, Пане, сваю міласэрнасць і дай нам сваё збаўленне. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: Як было ў дні Ноя, так будзе і ў дні і ў час прыйсця Сына Чалавечага. Бо як у дні перад патопам елі, пілі, жаніліся і выходзілі замуж аж да таго дня, калі Ной увайшоў у каўчэг, і не ведалі, пакуль не прыйшоў патоп і не забраў усіх. Так будзе і ў час прыйсця Сына Чалавечага. Тады двое будуць у полі, адзін будзе ўзяты, другі пакінуты. Дзве будуць малоць на жорнах, адна будзе ўзята, а другая пакінутая. Таму чувайце, бо не ведаеце, у які дзень Пан ваш прыйдзе. Бо ведаеце, што калі б гаспадар дому ведаў, у якую варту прыйдзе злодзей, дык не спаў бы і не даў бы падкапаць дом свой. Таму і вы будзьце гатовыя, бо Сын Чалавечы прыйдзе ў тую гадзіну, калі вы не думаеце. Гэта слова Пана. Сядзьце, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Заўсёды кожнага з нас віншуюць з днём нараджэння, калі дзень нараджэння прыходзіць, так? І заўсёды, калі Новы год, з Новым годам мы спяваем заўсёды вось так радасныя бегаем. Можа, радасць з таго, што яшчэ пражылі адзін год, але таксама нас мімаволі прыходзіцца задумаць, можа, гэта так маладзёжы радасней становіцца. Ужо калі там тых гадоў троху есть, мімаволі задумваешся, ой-ой-ой, Яны могуць скора і кончыцца. Але, паважаныя, як мы ведаем, што гады могуць скончыцца каму заўгод, і маладому, і старому, і ніхто не ведае, калі гэтыя гады скончацца. І гэта таямніца, якая дадзена кожнаму з нас, называецца таямніца жыцця чалавека. Чалавек жыве. Па-рознаму падыходзіць чалавек да свайго жыцця. Гэта другое пытанне. Але чалавеку заданне першае чалавеку — это жыць. Пан Бог стварыў чалавека, даў яму сілу жыццёвую, сілу жыць. Поэтому мы бачым, як найменшыя, вельмі маленькія дзеці, вельмі яны не задумваюцца, што там будзе заўтра, што будзе паслязаўтра. Іх адна ідэя — жыць, вось ім трэба жыць. Нават калі мы паглядзім на жывёльны свет, і гледзячы на жывёльны свет, нават на тых маленькіх недавно народжаных, бачыў калісьці вось такую праграму пра жывёльны свет, пра абезьянаў. І там тыя маленькія абезьянкі, яны як уцэпяцца ўжо за маму ці нават за іншую, яны не, у іх настолькі моцная схватка, што іх не оторвать ад сябе. То есть яны гэтым самым ведаюць, што яны як добра уцэпяцца, яны будуць жыць. Як толькі яны оторвутся ад істоты, оторвутся ад іншага, на ад маткі оторвутся, то тады ўсё, будзе пагібель. Гэта вось ахвота жыць, вялікая ахвота жыць, якая дадзена не толькі чалавецтву, але таксама ўсяму жывому. І дзякуючы гэтаму, вось гэтай ахвоты, гэтаму стымулу жыцця, ўсё жывое жыве. Усё жывое жыве. І для нас вось таксама, для людзей, вось гэтае жыццё, якое ідзе, вельмі важнае жыццё, фізіялагічнае, фізічнае жыццё. І мы бачым, што першае, што д'ябал учыніў з чалавецтвам, бо Пан Бог даў чалавеку магчымасць жыць, даў нават наказ такі найважнейшы, каб жыў на гэтай зямлі, засяляў гэтую зямлю, каб даваў імёны раслінам. Бог даў чалавеку такую магчымасць, але д'ябал, які быў і спачатку ворагам усялякага жыцця, усяго, што ні на есть жывое, ён вырашыў ўсё ж такі акунуць чалавека ў смерць. І гэта яму, напэўна, ўдалося. Акунанне чалавека ў смерць праз грэх, якое адбылося. Гэта акунанне, мы ведаем, гэта акунанне праз першародны грэх увяло чалавека ў стан нават варожасці Божай, непаразумення з Богам, бо паразумення з Богам адбывалася толькі дзякуючы жыццю. Калі Бог даў 10 Божых прыказанняў чалавеку, выдавалася, што кожнае прыказанне, якое гучыць «не, не, не, не», а оказывается, ўсе гэтыя прыказанні даюць стымул жыцця чалавека і сэнс жыцця чалавека. Поэтому, дарагія браты і сёстры, калі сёння паслухаем урывачак з паслання святого апостола Паўла, мы бачым, што набліжаецца збаўленне, але гэтае збаўленне павінна прабудзіць нас да добрага, прабудзіць, каб мы мелі сэнс у жыцці, каб мы не спалі, каб не прыйшло зло і не перамагло нас. То есть бачым, вось натхненне на збаўленне пабуджае не толькі на збаўленне чалавека душы, але натхняе чалавека, каб чалавек жыў далей у свеце, бо толькі з мэтай пра збаўленне, толькі з ідэяй пра Езуса Хрыста чалавек далей будзе жыць. І мы гэта бачым. Мы гэта бачым. Хрыстос наш сказаў на гэтую тэму вельмі простую формулу: «Я дарога, я праўда, я жыццё». Глядзіце, дарога, праўда і жыццё. Вось гэта тое, што самае галоўнае павінна існаваць у нас, каб мы мелі жыццё і жыццё мелі пад дастаткам. Хоць мы многія гаворым, што вось смерць — гэта нешта немінуемае для кожнага чалавека. Але ідэя смерці заўсёды ёсць немінуемая для чалавека грэшнага. Гэта трагічнае жыццё. Учора я размаўляў з адным святаром, быў у такім гарадку Ашмяны, напэўна, ведаеце, ёсць хто з Ашмянаў ці няма? Няма нікога, ну вот там. Вось быў Ашмяны, там касцёл святого Михала Арханёла, вельмі вялікі касцёл, шыкарны, дастойнай колькасці парафіян у гэтым гарадку, там пачці адні католікі жывуць у гэтым гарадку. Видите, ну і міма волі і ён размаўляў, што рабіў, у размове ён сказаў, што рабіў такое даследаванне, насколькі людзі вераць у з мёртвых паўстання Хрыста. Гаворыць, людзі вераць у з мёртвых паўстання Хрыста, але, гаворыць, пачці ніхто не верыць, што ён сам чалавек з мёртвых паўстання. Яны гавораць: «Так, Христос воскрос, але ці я воскресну?» Амаль, вось як ён гаварыў, з апытаемых было толькі 16% тыя, хто верыць у сваё з мёртвых паўстання, у сваё воскресенье. Это тое самае, дарагія браты і сёстры, што я апошняй нядзелі гавару. Мы верым у Бога, мы верым у Езуса Хрыста, але мы не верым Богу і не верым Езусу Хрысту. Вось і много і шмат гэта. То есть, калі мы чытаем Пісанне, у нас, я не ведаю, ну, напэўна, у нас павінна быць разуменне таго, што мы чытаем Пісанне. Гэта як чытаем, ну, я не скажу Канституцыю Рэспублікі Беларусь, але можа так, уголовный кодекс, понимаете, какой-нибудь, да, что там написано, знаешь, что если ты украдешь, тебе посадят. Ну, можа, не зловяць адразу. Другі раз зловяць, но все равно посадят. Вот. Если там, а теперь таких вопросов открылось вельмі много, калі посадить. Понимаете? Поэтому, як начнешь читать, ты, вот, а вот як посадят, тады поверишь, что посадят. Посадили. А не давяраў кодексу, ну, видишь, посадили. Напрыклад, это такі прыклад. Таксама Езусу Хрысту, калі мы чытаем Евангелие, у нас павінна быць такое разуменне, што ён вось сёння гаворыць, вось, Езус сказаў сваім вучням: «Як было ў дні Ноя, так будзе ў час прыйсця Сына Чалавечага». А ці мы верым у гэты час прыйсця? Ну да, прыйдзе, страшаць нас, мы баімся, ой-ой-ой, а ты ж панапісваюць яшчэ такога, знаете, это самое, аж страшно робіцца, ну зараз прыйдзе Езус Хрыстус, паглядваеш наверх ці ў бок, адкуль ён з'явіцца. Ну, пабаяўся троху, ну, прайшло, кажуць, і жывеш, як жыў. Але гэта адбудзецца, але гэта станецца так. Мы можам так сабе адгаворваць, а можа, гэта так, як той габрэй, ведаеце, такая гісторыя, праўдзівая, неправдзівая, не ведаю, але расказвалі такую гісторыю, гаворыць, адзін габрэй сядзіць, плача. «Чаго ты, старэнькі ўжо, чаго ты, дзядулька, плачаш?» — гаворыць. «Вот усё жыццё маліўся, каб Ізраіль як дзяржава создался, да, утварыўся. Понимаете? І чамусьці мне прыйшлося туды ехаць, — говорит. Лепей бы я далей маліўся, каб не ехаць туды». Так это так получается, вось, што таксама ў нашай веры мы там верым і ўсё, але мы павінны ўсвядоміць, што гэта вера збываецца, што мы павінны паверыць не толькі ў Хрыста, але Хрысту паверыць. Вось гэта зараз вось такое цікавае здарэнне ў нас у гэтых днях і ў гісторыі касцёла, хрысціянства. Вы ведаеце, што ўсё лета мы святкуем хрысціянства, ўсё хрысціянства, усе, хто называюць хрысціянам сабе, 1700 гадоў сабору у Нікеі. Вось 1700 гадоў, юбілей. Да? Нават з гэтай нагоды у 1825 годзе, 825 годзе у Мінску есть такая площадь, одна называется Юбилейная. Да. А, ну, вот никто не знает, чаму яна Юбилейная называется. А яна была ў 1825 годзе імя дана гэтай плошчадзі у чэсць сабору ў Нікеі, 1500годдзе сабору. Нікейскага. Там была пастаўлена каплічка, там каталіцкая капліца была, бо Мінск быў каталіцкі тады полностью. Каталіцкая капліца была пастаўлена на гэтым месцы, і гэта плошчаць назвалі Юбілейная заўсёды. І яна існуе да сённяшняга дня. Да, бальшавікі не дагадаліся, в честь чего эта плошчаць, понимаете. Як мне калісьці ксёндз Несвіжскі гаварыў, старэнькі ксёндз Каласоўскі, бегалі бальшавікі, круціліся каля этой Слуцкай брамы, вот, што зараз помнік архітэктуры. А там такі знак Марыі, есть такі знак Марыі. Что за знак? Это вот, знять же ж трэба. А ксёндз уратаваў гэтую брамку, яна была спалена, троху разбіта, людзі зрабілі касцёл і гэту брамку, мне бегали, говорит, крутились, крутились. Что за знак? А, говорит, это знак Марии Радзивилл, говорит, и успокоились, да. Ну, раз Мария Радзивилл, то успокоились, да. А там имя Марии, Матки Божией было. То успокоились так у гэтым выпадку. Кажуць, менш знаеш, лягчэй спіш. Вот, але, паважаныя, сэнс у тым, гэта паверыць Езусу Христу, што сапраўды ўсё станецца. І вось зараз, як я ўжо ўзгадаў, адбываецца гэтыя ўрачыстасці, там папа рымскі паехаў на тое месца, патрыярх Канстанцінопольскі ў гэты гарадок, паехалі ў Нікею. І што асаблівага было на гэтым саборы? Што асаблівага, чаму мы так шануем гэты сабор? Там быў складзены вось гэта «Веру ў Бога Айца Усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі», што мы чытаем кожную святую імшу, сімвал веры. Ён так і называецца Нікейскі, Нікея Канстанцінопольскі сімвал веры. То есть ён быў заложаны ў Нікеі, у гэтым гарадку, а затым уже дафармаваны на іншым саборы хрысціянскім у Канстанцінопалі. Але што асаблівага тады ў Нікеі сказаць, там нават святы Мікалай пабіў, біскуп Мікалай этот, да, пабіў Арыя, такі быў еретик велькі, які не прызнаваў, што Езус Христус Бог. Вот што. Он гаварыў: Езус Христус толькі чалавек, але Богам стаў толькі тады, калі ўваскрос. Тады ён стаў Богам, а так быў чалавекам толькі. А мы як верым? А мы верым, што Езус Христус есть і сапраўдны Бог, і сапраўдны чалавек. І ў Езусе Хрысце уся паўната боства, але і ўся паўната чалавецтва. Мы не можам гаварыць, як зараз нават папеж сказаў, у гэтыя дні есть такое, гаворыць, ось, а той новы арыянізм паўстае, што мы больш і больш начинаем Езуса Хрыста лічыць як бы за панібрата. Вот ён чалавек, ён цярпеў, ён так, ён же ж чалавечы такі, ён усё як чалавек, то есть преувялічваюць чалавецтва ў Езусе Хрысце, забываючы, што ён ёсць Богам. Вось у чым справа. Што ён ёсць у найсвяцейшым сакраменце не толькі кавалачак хлеба, але сапраўдны Бог, боства Езуса Хрыста. Вось праз гэта боства, што ў волі Езуса Хрыста есть не толькі чалавек, боская воля есть. Так, што пачуцці Езуса Хрыста есть чалавечыя, але і боскія таксама. І боскія, то моцна боскія пачуцці. Поэтому мы не павінны памяншаць, што Езус Христус, вось, чытаючы Святое Пісанне, і калі ён нам нешта гаворыць, памянша, а ну, Езус Христус нам гаворыць як чалавек, а можа, збудзецца, а можа, і не збудзецца. Мы павінны зразумець, глыбока зразумець, што да нас прамаўляе Бог. Бог Езус Христус. Да нас Ён прамаўляе ў сваім бостве праз Святое Пісанне. Мы гаворым: гэта слова Пана, хвала Табе, Хрысце. Вось што мы павінны зразумець. І сёння на пачатку Адвента мы павінны, уваходзячы ў гэты новы год, зразумець, што Бог хоча, каб мы жылі, і гэта не жарт Божы. Гэта па-сапраўднаму, але каб жылі згодна таго, як Ён нас вучыць, так, як Ён хоча, так, каб мы былі чыстыя. Каб мы былі добрасумленныя, каб мы праняліся яго навукаю, не вось так, чуў звон і не ведаю, скуль ён, але каб прынялі на серыё яго навуку, што гэта сапраўды так. І гэта не толькі збудзецца, але гэта збываецца. Гэта збываецца кожны дзень. І вось мы да такога стану павінны дайсці. І вось гэты стан можа гэты час адвенту прыносіць нам як час падрыхтавання, каб мы дайшлі да гэтага стану, да гэтага состояния, што мы сапраўды верым, мы слухаем Езуса Хрыста, мы верым усё, што Ён нам гаворыць, мы ведаем, што ўсё гэта той, як можам сказаць, собеседник, як муж, жонка гавораць паміж сабою, вераць, часамі не давяраюць адзін аднаму і ведаюць, што гэта станецца, як чалавек іншы гаворыць паміж, што так он гаворыць туда, сапраўды вось я табе зраблю гэта, і гэта робіць, сапраўды робіць. Мы верым тады, але вось Бог наш, Бог велькі, Бог той, які стварыцель неба і зямлі, які, без якога дыхаць мы не можам. Мы павінны ведаць, што гэта сапраўды тое, што ён гаворыць, станецца. Тое, што ён ад нас патрабуе, мы павінны старацца выконваць. Максімальна старацца выконваць. Поэтому на адвент няхай Пан Бог усемагутны на час вось гэтага роздума, на час вось гэтай працы над сабою, на час вось гэтага такога паглыблення веры у сказанное Езусам Христом, паглыблення веры у сказанное Езусам Христом. На гэты час няхай нас благаслаўляе Езус Христус. Няхай спашле нам свайго Святога Духа, каб Святы Дух дапамог нам, бо гэта справа сапраўды цяжкая. Часамі можам сказаць, мы часамі думаем, неверагодная, невыканальная, але без ласкі Божай, з ласкай Божай мы зможам усё зрабіць. Поэтому мы молім і просім Божай ласкі, каб мы былі годнымі ўсім абяцанням Хрыста і выканалі тое, што кажа Езус Христус. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Айца. Чакаючы прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста, узнясём да Бога нашыя супольныя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб, абвяшчаючы светлае Евангелле, дапамагаў людзям сустрэцца з Хрыстом. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб Хрыстус Хрысця, якога мы чакаем, напаўняў яго сваім спакоем. Цябе просім. Молімся за наш народ, каб ён клапаціўся аб захаванні веры і нястомна паглыбляў яе. Цябе просім. Молімся за моладзь нашай краіны, каб яна добра падрыхтавалася да выканання сваіх будучых заданняў у грамадстве. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых бацькоў, родных і дабрадзеяў, каб яны атрымалі спакой і вечнае жыццё збаўленых. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб перыяд Адвэнту паспрыяў паглыбленню нашай веры і падрыхтаваў нас да сустрэчы з Хрыстом. Цябе просім. Прашу Бога Усемагутнага ў інтэнцыі гэтай святой Імшы за душы памерлых Паўла, Марыі, Міхаіла, Івана, Вацлавы, Віталія, за памерлую Рэгіну Барташэвіч і Станіславу Карневіч. Цябе просім. Благаслаўленне Божа для Анны, Леаніда, Валянціны, Леаніды, Людмілы, Галіны, Івана, Елены. Цябе просім. Святло Духа Святога для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў. Акунаем у сэрца нашага Збавіцеля людзей несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных, церпячых на невылячальныя хваробы і ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, які прагнеш збаўлення ўсіх людзей, выслухай нашыя малітвы і учыні, каб нашыя дні былі напоўненыя спакоем праз Хрыста Пана нашага. Амен. Сядайце. Нашыя дары прымі, о Божа, што складаем на алтар Табе. З верай і надзеяй, Пане, просім, адарыў любоўю, хай душа Табой жыве. Ахвяруем яго Табе, ставім нас. Дай пазнаць нам волю Тваю, Пане. Хочам жыць паводле слоў Тваіх. Без Цябе мы пыл мізэрны, марны, цемры без Цябе блукае шлях нам асвяці. Просім, дай нам ласку Тваю, Пане, памажы нам да Цябе прыйсці. Хочам быць з Табою ў небе разам, Тваю веліч і магутнасць вечна каб хваліць. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Пане наш Божа, прымі, просім, гэтыя дары, якія мы, дзякуючы Тваёй шчодрасці, атрымалі, якія сыноўняй адданасцю Табе ахвяруем, учыні, каб гэтая ахвяра стала для нас задаткам вечнага збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. І Ён пры першым сваім прыйсці, з пакораю прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. І Ён ізноў прыйдзе ў ззянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, склікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, Са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугою Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале праз Хрыста Пана нашага, праз якога даруеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця Збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою, з духам тваім. Супакой з табою, супакой з табою. Баранку Божы, які Гэта паяднанне святой Крыві Пана нашага Езуса Хрыста, няхай дапаможа нам, трымаючы змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цела Хрыста няхай захавае мяне на жыццё вечнае. Амэн. Пан адорыць нас шчасцем, а зямля наша дасць свой плён. Прадзіўная хвала, магутнасць дабрыня, Уладара, што стварыў сусвет, прынізіўшы сябе, Ён стаўся для ўсіх нас, такі малы, як хвосты хлеб. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі Яму дар сэрца свайго. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі Яму дар сэрца свайго. Скарыся перад Ім, прад Госпадам тваім, а Ён падыме цябе, да рэшты ўсё аддай, каб цалкам нас прыняў, хто нам усяго сябе дае. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі Яму дар сэрца свайго. Паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі Яму дар сэрца свайго. Дзякуем Табе, Божа наш, бо Ты ёсць добры. Дзякуем Табе, Пане, Алілуя. Дзякуем Табе, Езу, за Тваю любоў святую. Дзякуем Табе, Пане, Алілуя. Дзякуем Табе, Дух Святы, за святло і суцяшэнне. Дзякуем Табе, Пане, Алілуя. Молімся. Божа наш Ойча, няхай плённым будзе наш удзел у гэтай таямніцы, праз якую Ты вядзеш нас, зямных пілігрымаў, па дарозе да неба, і вучыш усім сэрцам любіць вечныя даброты праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Дарагія браты і сёстры, наступныя аб'явы. 3 снежня, серада, успамін святога Францішка Ксаверыя, святара. Як я ўжо сказаў, што сённяшняга дня распачынаецца перыяд, які называем Адвент, раней называлі пост перад Божым нараджэннем. Ну, гэта так, як бы пост, але такі перыяд падрыхтавання да святаў Божага нараджэння. Поэтому звяртаю так увагу на гэты час. Гэты час, ну, гэта не велькі пост, ну, але так троху трэба ўстрымацца ад усялякага такога, прывесці сябе трошачкі ў парадак падчас гэты час, можа, падчас гэтага перыяду, можа, не за многа так нейкі гуляў, муляў, але тут, скажу шчыра, такі час яшчэ тут не да гулянняў. Тут это, сядзець каля камінка і ружанчык гаварыць час такі, да. Вось, і поэтому, ну, пастараемся гэты час так добра правесці. Святая імша ў нас на наступным тыдні будзе у 9 гадзін раніцы у панядзелак. У аўторак будзе у 18. Рараты будуць у нас такім чынам. Серада, чацвер і субота. У серада будзе ў 7 гадзін раніцы, у чацвер будзе ў 7 гадзін раніцы, а ў суботу будзе ў 9 гадзін раніцы. Вось, калі ласка, хто можа прыходзіць, запрашаю. Дзетак запрашаю, усіх запрашаю. Это важно так трошачкі так адчуць вось гэты перыяд такой малітваю імшальнаю, якая называецца раратняя святая імша. Зараз мы таксама знаходзімся ў тракце навенны да беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. 8 числа вялікае свята для нас. У нас у касцёле каталіцкім мы пра гэта павінны помніць. Поэтому, адпаведна, у чацвер будзе таксама серада, у чацвер будзе 18 імша, але таксама будзе імша у 7 гадзін раніцы. Пятніца ў 18:00, субота ў 9 і ў 19. Ну, у нядзелю, як заўсёды, 11 часоў і 18 у Стоўбцах, у 9 Ацэда, у Новым Свежні 13 і ў Жацераве ў 16 гадзін. Таксама хачу звярнуць увагу, што звычайна падчас Адвенту есть такі дзень засяроджання або дзень такі троху падрыхтавання, пастараемся паспавядацца падчас гэтага часу, але гэты дзень такі засяроджання мы правядзём тады, калі прыедзе ксёндз Кірыл. Вось тады будзе трошачкі прасцей гэтую сітуацыю вырашыць. Поэтому недзе, думаю, к сярэдзіне снежня, як кажуць, мы гэта пытанне вырашым. Далей звяртаю вашу увагу, што пачынаецца новы месяц. Адпаведна, адбудуцца набажэнствы першага чацверга, пятніцы і суботы. То есть імша у нас 18:00, у першы чацвер у нас есть набажэнства ў 17:00, а потом імша. І адпаведна ёсць набажэнства святой гадзіны. Запрашаю 23 гадзіны, гэта ў першы чацвер месяца. Першая пятніца таксама у 17 набажэнства, у 18 святая імша. І ў першую пятніцу у нас заўсёды ў Жацерава 15 гадзіне ёсць гадзіна міласэрнасці. Запрашаю, хто хоча, хто можа пад'ехаць у Жацерава ў капліцу. Таксама пастарайцеся, ёсць хворыя у нас, пастарайцеся, каб наведваць хворых, але будзе наведванне хворых з такой умовай, што я буду адразу, як кажуць, і каляднае наведванне, як да каго прыходжу, споведзь хворых перад святамі, і будзе асвенчана хата, пасвенчаны дом, як калядныя наведванні, само сабою. То есть калядныя наведванні я потихоньку буду распачынаць недзе ўжо вось пасля гэтага тыдня, з другога тыдня адвента. Не памногу, але патроху буду распачынаць, і каб паціху-паціху адбываліся калядныя наведванні, будзем наведваць, пакуль Бог дае сілу, будзем наведваць. Замест вот, пакутнае набажэнства я ўжо сказаў, пра пастырскія наведванні сказаў. Ось, дзякую шчыра за ахвяраванні на патрэбы парафіі. В прошлом месяцы нам удалося так і заплаціць усе гэтыя, як я ўжо ўзгадваў, камунальныя паслугі, бо былі даволі вялікія. Трэба было около 2000 рублей толькі за камунальныя паслугі заплаціць. Але тоже в прошлую неделю мы собирали грошы на патрэбы духоўнай семінарыі. Я так сярэднюю, як кажуць, таксама змог пералічыць на духоўную семінарыю. Вось, і дзякуем Богу, што вось это ўсё, як кажуць, мы і не ўвайшлі ў долги, бо то гэтага добра ў нас хватае. Таксама на гэтым тыдні мне прыйшло пісьмо такое пра стварэнні таможенной зоны. Знаете, для чаго это таможенная зона? Я ў капліцы зрабіў таможенную зону, кусочак. Арган трэба весці, яго растаможваць трэба. То есть это одна из падрыхтоўка да прывозу аргана. Ёсць створана таможенная зона, то есть мы можем сюда привезти, положить орган і ўжо чакаць, пакуль нам яго растаможаць, пакуль там звольняць нас ад таможенных платежей, пакуль нам тое, пакуль нам тое, пакуль нам тое зробіць, то ён можа тут знаходзіцца у нас. Не там где-то цягнуць на таможенный склад кудысьці там, бо гэта, ну, я ўжо так у курсе, я касцёл у Мінску строіў, за счет кирпичей з-за границы цягаў. Это было дешевее, чем у Беларуси куплять. Вот, поэтому было такое даже. Ну, поэтому вось так. Тады было больш магчымасцяў, цяпер менш магчымасцяў і здароўя. Вот поэтому мы будем стараться вось, да, хотя бы до Божага Нараджэння неяк прывезці арган. Гэта справа ўжо, як кажуць, зрушылася з месца ўжо. Ну, то есть крок за крокам мы працуем на гэтай справе, але не забывайте, што ў мяне яшчэ так троху арган жа ж дорага каштуе. Это не все так заплачено, і яшчэ прывоз аргана, божа, божа. Ну ничего страшного, зато как граць будем. Ой-ой-ой-ой, о, красота. Дзякую вам за ваши ахвяраванні. У ларку ёсць 11 номер часопіса «Аве Марія», і заўтра я буду о 11 гадзін асвячаць аплаткі. Падчас імшы на 11 гадзін будуць асвечаныя аплаткі, і можна будзе набываць аплаткі. Вось такія аб'явы. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Схіліце галовы на благаслаўленне, усемагутны, міласэрны Бог дае нам ласку, дзякуючы якой мы з вераю успамінаем прыйсце на свет Яго Сына і чакаем Яго другога прыйсця ў славе. Няхай Ён асвеціць на вас святлом прыходзячага Збаўцы і адорыць сваім благаслаўленнем. Амэн. Няхай у зямным жыцці Бог дасць вам трываласць у веры, радасць у надзеі і плён у справах міласэрнасці. Амэн. Мы радуемся прыйсцю нашага Адкупіцеля ў чалавечым целе. Няхай Ён адорыць нас вечным жыццём, калі зноў прыйдзе ў славе. Амэн. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амэн. Ідзіце ў спакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Фабіяне, наш цудатворца, стаў вечны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаў вечны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фабіяне, наш цудатворца, стаў вечны абаронца, нам шлях збаўлення пакажы, край наш ад ліха беражы. Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраманты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго, айца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Анёл Панскі звеставаў Панне Марыі, і зачала ад Духа Святога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Ісус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вось я, слуга Панская, няхай мне станецца паводле Твайго слова. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Ісус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. А Слова сталася целам і пасялілася між намі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Ісус. Святая Марыя, Спачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае.